Александр Лукашук. Незавершенность. Литературные затемки. На прэзентацыі кнігі «Незавершанасць» у Віленскім беларускім музеі імя Івана Луцкевіча я спытаўся ў аўтара пра яе жанр. Крыху бянтэжыла другая назва «Тонкая кніга». Тонкая у сэнсе не кожнаму зразумець. Ці тонкая матэрыя, маўляў, сама паэзія рэч тонкая. Фізычна гэтае квадратнае выданне тонкім не назавеш. Недзе ў самім тэксце аўтар патлумачыў, што выдаваць першую кніжку пра любоў у 70 гадоў даволі сумнеўна. Ёсць і такое парафразаванае вызначэнне – арганізацыя прысутнасці любові, паэзія. Мне чамусьці ўспомніўся раманс расейскага гурта «Сплін», дзе ёсць такі радок «Темно в конце строкі». Па сутнасці, цэлы аднарадковы верш, які ўказвае, што маеш справу з межамі пазнання, дзе ты асэнсоўваў пэўную матэрыю, і тут раптам хтосьці выключыў святло. Я б назваў жанр кнігі словам «аўтафікшн», хоць нібыта ўсё тут дакументальнае, непрыдуманае, а таксама ўсё пра сябе і ад сябе. Але якраз у такой фантазійнай падачы, якая і прымушае згадаць гэтае слова «фікшн». Яна выдумка маёй галавы. Між іншым, і прыйшлі да нас гэтыя жанравыя вызначэнні кшталту аўтафікшн на змену нібыта звыклым расейскім, якія па сутнасці даўно нічога не вызначаюць, або калі і вызначаюць, дык непраўдзіва, як адбылося з жанрам эсэ. Любоў, на маю думку, слова цёмнае, інтымнае. Тое, чым нічога не растлумачыш і якое само не растлумачыш нічым. Падобна як жыццём, напрыклад, і жыццё. Тут упарты шукальнік непазбежна ўпіраецца ў тупік, у мяжу пазнання. Ты разумееш, што аўтар прагне адкрыцця, імкнецца зазірнуць за рысу дадзенага, але гэта ўжо не стыхія і жанр паэзіі, а характэрная рыса адкрыцця, эсеістыкі. Калі збіраеш разам сюжэты ўласнага жыцця, так ці інакш звязаныя з паэзіяй і паэтамі. Адсюль інтуітыўна аўтар звяртаецца да штучнага інтэлекту, але ў выніку вяртаецца да ўсім вядомага самога сябе, аўтара вядомых даследаванняў за кіпучай чэкісцкай работай ці прыгады ара ў Беларусі, ці след матылька Освальд у Менску. Толькі што ён тут становіцца яшчэ і аб'ектам свайго вывучэння ды адкрыццяў. Гісторыя пра вершы Уладзіміра Хадыкі, перакладзеныя Арсеніем Таркоўскім, і пра гэтыя пераклады, якія знайшоў Лукашук. Не буду спойлерыць, варта гэтую гісторыю прачытаць. Адзін верш там не адшукаўся ў падборцы, якую аналізаваў аўтар сярод арыгіналаў Хадыкі. Ён існуе толькі як пераклад. І сярод жывых ужо няма чалавека, які б мог сітуацыю праясніць. Александр Лукашук. Незавершенность. Литературные затемки.
Безумоўна, гэта суб'ектыўная кніга. Аўтар распавядае пра свой вялікі досвед стасункаў ад таго, што імя сваё атрымаў праз маму ад Александра Пушкіна, што літаратуру ў школе не любіў, паэзіі цураўся, да чатырохстопны ямб мяне уеў, да самога пісання вершаў. Аналіз перакладаў Арсенія Таркоўскага выдае сапраўдную лукашукову жарсць. Гэта жарсць даследніка, штурмавіка, раскладальніка матэрыялу па паліцах. Ён знаходзіць, адкрывае пераклады Таркоўскага, але так і не знаходзіць арыгінал аднаго вершу Хадыкі, толькі пераклад, як цень Таркоўскага. Тым не менш, у выніку ўсяго гэтага ажыўлення вакол гэтай тэмы з'яўляецца па-беларуску і арыгінал хадыкавага вершу. Неба выдыхнула, і снег паляцеў на галінкі вішняў. Што раней так балела мне, раптам выявілася лішнім. Сонных роздумаў насланнё клёк замкнула ў халодных лёхах, але сэрца гарыць агнём неспазнаных дарог далёкіх. Ранак цягнецца на вырост, адганяе глухія цені, і стаіць паміж намі мост. Звонкіх слоў і жывых імгненняў. Многа край мой спазнаў бяды, многа бачыў сыноў забітых, скрозь пякуць чужыя сляды. Мерцвякі паляглі ў ракітах. Зноўку восень замест дажджу шрот рассыпле рукой жалезнай. Вось я ў бездань вякоў гляджу, і пяе векавая бездань. Пра бяссмерця нязводны храм, і я ведаю, што мне трэба да таго, як аднойчы сам стану белым уздыхам неба. Між іншым, Арсеній Таркоўскі, з якім Лукашук быў добра знаёмы, ездзіў да яго ў Перадзелкіна, прадставіў Лукашуку Веніаміна Блажэннага і раіў пазнаёміцца з гэтым менскім паэтам. А тут у дзеяслове раптам выходзіць пераклад верша прысвячэння Блажэннага Таркоўскаму, зроблены Настай Кудасавай. Не прыходзіць адказ ваш, ці Бог нам сустрэчу адмераў? Можа стацца, мы неяк раптоўна памром незнарок, і тады не паэтаў спатканне ў маскоўскай кватэры, тое будзе спатканне дзвюх душаў, без рук і без ног. Адным словам, адбылася рэканструкцыя арыгіналаў верша Уладзіміра Хадыкі, што, аднак, не здымае пытання, а дзе ж сам арыгінал? Небяспечна казаць вялікія да невядомасці словы. Напрыклад, Лукашук спытаўся на прэзентацыі пра антонім да слова «зло» і прапанаваў свой адказ – слова «любоў». Але слова «любоў», на маю думку, мае прыблізна ў 2 разы больш тлумачэнняў, чым слова «зло». І адно з іх, дарэчы, «злая любоў». Таму эксперымент нагадвае спробу ўсё патлумачыць усім, на што, між іншым, моцна хварэлі яшчэ савецкія паэты. Зямля як маці, памяць як вечнасць, жыццё як лёс. Александр Лукашук асаблівы чалавек, былы дырэктар беларускай службы радыё «Свабода», стваральнік унікальнай бібліятэкі «Свабоды».
якая ўжо ў 2002 годзе і пачалася з кнігі «Верш на свабоду». 365 аўтараў. Лукашук, як бібліятэкар, папярэджваў кожную кнігу прадмовай, а гэтыя прадмовы з кожным разам усё больш былі падобныя да паэзіі. Скажам, на прадмову да кнігі «Танта Марэскі» пра суд над Алесем Юркойцем Лявон Вольскі напісаў песню, якая была падтрыманая кліпам з удзелам вядомых асобаў. Ты прачынаешся ранкам, а неба няма. Ты выходзіш з дому, а дарогі няма. Ты удыхаеш на поўныя грудзі, а паветра няма. Ёсць турма. Не ты натыкаешся на сцяну, а яна на цябе. Не ты падаеш у бездань, а яна ў цябе. Не ты адключаеш святло, а яно цябе, як на вайне. Што застанецца, калі попел накрые ўсё? Што застанецца, калі вецер развее ўсё? Што застанецца, калі скончыцца ўсё? Толькі любоў. Александр Лукашук. Незавершенность. Літаратурныя зацемкі. Прасцей кажучы, гэта, вядома ж, кніга эсэ, штурмаванне межаў пазнання з дапамогай свайго суб'ектыўнага досведу судакранання з паэтамі і паэзіяй. Вершам трэба прачуцца, расчаравацца не да канца, бо так ацаніў Алесь Разанаў, і спаліць. Гэта моцны досвед, які зведаў Лукашук, паліць свае ўласныя вершы. Ведаю выпадкі падобнага спалення, калі маці паліла вершы свайго ўласнага сына. Гэта даволі складаная сітуацыя. Бо што яна спальвала? Падазраю, што знішчэнню падлягала кваліфікацыя сына, паэт. Прычым матуля бачыла ў гэтым пэўную д'ябальскую, незямную, нечалавечую сілу. Што такое смерць і чаму яна такая загадкавая, хоць вялікае мноства жывёл за гэты час памерлі вакол цябе, і адзінае, што ты заўважыў, гэта іхную дасканаласць, завершанасць, прыгажосць, з якімі яны прыйшлі на свет і з якімі гэты свет пакінулі. Так і не ўсвядоміўшы таямніцу смерці. Жывёлы нібыта вершаў не пішуць, наколькі мы можам пра гэта ведаць. Яны часта не ўсведамляюць сваю індывідуальнасць, яны існуюць як від, часам тысячы гадоў, і належаць да віду, на ўзроўні якога і ўсведамляецца асобнасць. Таму і смерць можа ўсведамляцца на ўзроўні віду многіх пакаленняў. Чалавек не можа мысліць такім чынам, сябе бачыць як арганічнае адзінства разам са сваімі бацькамі ці са сваімі дзецьмі. Таму чалавек піша вершы сам адзін і піша пра смерць. Здавалася, колькі таго жыцця. Імгнення балючы ўсхліп. Нібыта прабегчыся неўпрыцям па выскрыпанай зямлі. За часам гарэзлівым наўздагон, што дражніцца як дзіця. Здавалася, колькі жыцця таго і што мне з таго жыцця. Але разгараецца новы дзень, марнее чарговы шторм. Зноў сонца ў абдоймы твае ідзе, нягледзячы ні на што. І штосьці ў самоце тваёй, як цар, спыняецца на пастой. І зноў гэты свет не заканчваецца, і колькі там смерці той.
Гэты верш Александру Лукашуку даслала Наста Кудасова, і верш трапіў у кнігу «Незавершанасць», які мне і падаецца вытлумачэннем паэзіі. Калі вы чытаеце верш не пра смерць, гэта толькі эквілібрыстыка, гульня ці, скажам, тост, а не адкрыццё, якое зробіць ужо эсэіст. Карыда, упартасць юнага тарэадора, разбор цытатаў Хемінгуэя. Тонкі камплімент Юрку Гаўруку і ягонаму перакладу «Фэсту», выданню, якое выйшла ў Менску ў 1976 годзе, хоць гэты асобнік у жоўта-охравым каленкоры належыць і да паліцы беларускай паэзіі, бо перакладчык Шекспіра Гаўрук пераклаў Хемінгуэя так, як Матадор перакладае быка з мовы танцу на мову клінка. Александр Лукашук. Незавершанасць. Літаратурныя зацемкі. Сустрэча з сапраўднай літаратурай як дачасная сустрэча з уласнай смерцю. Ты паміраеш і ўваскрасаеш з трохі іншай будучыняй, і гэты звон заўсёды б'е нечакана. Здаецца, пасля гэтай кнігі пісаць пра паэзію па-беларуску інакш будзе ўжо немагчыма, бо дасягненне Лукашука найперш у свабодзе мыслення, немагчымай у традыцыйным літаратуразнаўстве, скаваным формаю выказвання, а таксама мэтамі, рангамі аўтараў. Скажам, нечакана выглядае бліскучы аналіз перакладаў вершаў Францішка Богушевіча на расейскую Арсеніем Тарковскім. Мы бачым, як Лукашук-даследнік вырастае з уласных кніг пра сталінскія злачынствы за кіпучай чэкісцкай работай ужо не ў фактурную аналітыку, а ў эстэтычную, больш глыбокую і больш свабодную. Альбо перад намі Менск як цэнтр савецкай паэзіі ў 1936 годзе. Тут праходзіць усесаюзны пленум паэтаў, і мне здаецца, што зараз з маскоўскага цягніка выйдзе яшчэ адзін лукашукоўскі герой у такой самай сітуацыі – Лі Гарві Освальд. І аўтар у тым чэкісцка-паэтычным кантэксце раптам убачыць у забойцу амерыканскага прэзідэнта абсалютнае зло. Снег пакрывае ўсё, але менавіта на снезе лепш за ўсё бачныя сляды парушальнікаў межаў. Я гэтыя радкі прачытаў як пра парушальнікаў межаў пазнання. Гэта знакі таго, што можа адбыцца. Пра гэта важная занатоўка на 85-й старонцы. 11 лютага 2019 году вучань 10-й клясы школы нумар 2 гораду Стоўбцы зарэзаў сваю настаўніцу і аднаклясніка. Гэта быў знак гвалту з недалёкай будучыняй. Канец цытаты. Кніжка «Забойства ў цэнтры Еўропы» з Дмітра Гурневіча распавядае гэтую гісторыю і па-свойму штурмуе межы пазнання, спрабуе праз розныя згадкі з гісторыі, з уласнага досведу, з Ганны Арэнд выйсці на разуменне таго, што гэта было і таго, што будзе ў Беларусі ў 2020-м. Пакуль няма ўсведамлення ці тлумачэння учынку падлетка-забойцы і таго, хто падаў гэты знак
гвалту з недалёкай будучыні. Урэшце закончу адкрытай высновай Лукашука, які даў свой адказ на пытанне, чаму так хвалююць і абураюць нас вершы, што Пушкіна пра 1831 год у Беларусі, што Іосіфа Бродскага пра незалежнасць Украіны. Аляксандр Лукашук мяркуе, што паэзія не мае гістарычнай перспектывы, а значыць, яе словы ніколі не страчваюць сваёй актуальнасці.